Што вы тут робіце сёння? У вас сёння няма прыёму. Толькі ў наступны панядзелак. Я не прыходзіла на прыём, я прыйшла сюды сёння. Толькі каб убачыць вас. Дзякуй, але я ўжо занятая. Я ведаю, я таксама. Ну і што? Тады я пытаюся, чаму вы сёння ў чорным у гэтую праклятую спёку? Вы яшчэ не ўдава, я яшчэ не памерла. Я памру ад смеху, я сёння ў чорным, таму што мне падабаецца чорны колер. Я таксама вось чаму мы любім адно аднаго. Мы не любім адно аднаго. Вы можаце кахаць, я не магу. Я не ведаю, што лепш, смяяцца ці плакаць. Я думаю, што добра рабіць і тое, і другое, смяяцца і плакаць адначасова. Жыццё сапраўды няўдзячнае. І як жа гэта? Я кажу, я таксама прайшоў праз такую сітуацыю. Перажыць пра што? Гэта тваё моцнае каханне. Але мяне не кахалі ў адказ, як цябе. Каханне бывае дзе заўгодна, і яно не прасіць дазволу ўвайсці. Куды ўвайсці? У маё сэрца. Божа мой, таму, што кожны мужчына, калі закахаецца, становіцца ідыётам. Я не ведаю, можа, каханны ідёт, я маю на увазе дурань. І што здарылася, мая любоў, я таксама праз гэта прайшоў. Перажыць пра што? Гэта моцнае каханне. Зразумела, думаю, лепш за ўсё забыць яе. Я таксама так думаю. Я бачу, што з гэтага куста не вылез ніводны сабака. Сапраўды не вылез ніводны сабака. Ніякая жывёла. Нават пярэварацень. Пярэварацень можа выйсці, толькі паглядзі на сябе. Што я бачу? Паглядзі, ці зможаш ты ўбачыць? Ты яшчэ пра гэта не падумаў. А што я падумаў, што ты падобны на пярэваратня? Нарэшце хтосьці адважуся сказаць мне праўду ў твар. Я аддаю перавагу шчырасці, а не хлусні. Я таксама падумаўшы пра гэта, я думаю, мне пара сыходзіць. Дабранач, спадзяюся, ты знойдзеш жанчыну сваёй мары. Ну, не магу абяцаць, але паспрабую нават, калі гэта будзе пярэварацень, як я. Я ўпэўнены, што ты знойдзеш самку, пярэваратня, і будзеш з ёй шчаслівы. Дзякуй за параду, паспрабую, можа. Я знайду самку пярэваратні, і ў нас будзе шмат маленькіх пярэваратняў. Ты меў на ўвазе маленькія пярэваратніцы, пярэваратні, дзіцяці, гэта правільна. Правільна ты трапіў кропку. Ну, я іду, а пакуль я буду практыкавацца ў гэтым новым слове. Я яшчэ не ведаў. Пярэварацень, дзіця. З найлепшымі пажаданнямі, мая любоў. Як цудоўна ты назвала мяне маёй любоўю. Не блытайце дабрыню з любоўю. Цяпер я сапраўды звар'яцела, дабранач. Моя любоў. Шаха! Публіка тэатра выбухае аглушальным смехам. Што вы тут робіце сёння? У вас сёння няма прыёму. Толькі ў наступны панядзелак. Я не прыходзіла на прыём, я прыйшла сюды сёння. Толькі каб убачыць вас. Дзякуй, але я ўжо занятая. Я ведаю, я таксама. Ну і што? Тады я пытаюся, чаму вы сёння ў чорным у гэтую праклятую спёку? Вы яшчэ не ўдава, я яшчэ не памерла. Я памру ад смеху, я сёння ў чорным, таму што мне падабаецца чорны колер. Я таксама вось чаму мы любім адно аднаго. Мы не любім адно аднаго. Вы можаце кахаць, я не магу, я не ведаю, што лепш, смяяцца ці плакаць. Я думаю, што добра рабіць і тое, і другое, смяяцца і плакаць адначасова. Жыццё сапраўды няўдзячнае. І як жа гэта? Я кажу, я таксама прайшоў праз такую сітуацыю. Перажыць пра што? Гэта тваё моцнае каханне.
але мяне не кахалі ў адказ, як цябе. Каханне бывае дзе заўгодна, і яно не прасіць дазволу ўвайсці. Куды вайсці у маё сэрца? Божа мой, таму, што кожны мужчына, калі закахаецца, становіцца ідыётам. Перажыць пра што? Гэта моцнае каханне. Зразумела, думаю, лепш за ўсё забыць яе. Я таксама так думаю.